Спадару Александр, ці сапраўды вось па гэтым сціплым адзначэнню Дня Расіі ў Беларусі сёння мы можам зрабіць нейкія высновы па тым, як агулам на 5-й год вайны змяняюцца беларуска-расійскія адносіны. Мы-то разумеем, што ўжо вайна прыйшла і на тэрыторыю Расіі. На Беларусі она не прыйшла. Чаму б нам, саюзнікам, не падтрымаць Расію ў такі складаны момант? Вось якраз Александр Лукашенко і боится, што атрымае таксама на арэхі, таму што калі раней ён пагражаў Владимиру Зеленскому, нават абражаў яго, маўляў, мы тут з Владимиром Владимировичем дамо дыхту і гэтак далей, то апошнія месяцы сітуацыя перакулілася, так бы мовіць. Мы бачым, што цяпер ужо украінскае кіраўніцтва псіхалагічна цісне на Лукашэнку, дайшло да пагрозаў, асабліва ад кіраўніка сіл беспілотных сістэм Украіны, які носіць пазыўны «Мадзяр». Так што Лукашенко прыціх. Ён бачыць, што калі там да Урала, да Петербурга падчас там нейкага іх важнага эканамічнага форуму дастаюць расійскія дроны, то тым болей уся Беларусь пад прыцэлам. Ну і ўвогуле хада вайны, яна такая цяпер, што казыраць сваім хаўрусніцтвам з Крамлём нявыгадна, бо відавочна, што некаторыя эксперты ўжо загаварылі пра пачатак пералому. Ну так ці не, але мы бачым, што сітуацыя змяняецца пакрысе на карысць Украіны, і найперш таму, што украінцы дзейнічаюць крэатыўна, яны хутчэй асвойваюць новыя тэхналогіі, у прыватнасці звязаныя з выкарыстаннем дронаў, і гэтыя вось расійскія мясныя штурмы, так званыя, прыносяць усё меншы эфект. Таму, калі Лукашенко некалі казаў, што ось, маўляў, там на 3-4 дні толькі супраціву хопіць ва ўкраінцаў з іх драўлянымі аўтаматамі, то цяпер ужо даўно гэтых бравурных заяваў няма, і ўвогуле акуратна, ну гэта фірмавая манера Лукашэнкі, калі трэба акуратна дыстанцыявацца, што ён неаднойчы рабіў, і вось як вы згадалі, спрабаваць нейкі зандаж рабіць, каб наладзіць лепшыя дачыненні, ці хаця б склеіць тое, што было разбіта ўшчэнт у дачыненнях з Еўропай, а не толькі з Амерыкай. Спадару Александра, але без перамог на фронце, нават такімі пэўнымі паразамі, так, прынамсі ў медыйнай сферы, бо гэтыя пажары, вогнішчы, удары ўкраінскія, яны весь свет іх бачыць, так, што Расія гараць, так, і аб'екты, і вось з такімі паразамі ці без перамог на фронце Расія будзе лагічна, што больш патрабаваць ад сваіх саюзнікаў, ад свайго асноўнага саюзніка Лукашенка, але ці ў гэтай сітуацыі не ёсць так, што і Лукашенка фактычна знаходзіцца ў больш моцнай пазіцыі, мацнейшай, чым быў раней перад Пуціным, ну бо таксама становіцца больш сказаць магчымасцяў не Пуціну у выпадку, калі там, напрыклад, той папросіць ці націсне на больш глыбокі ўваход Беларусі ў вайну. На вашу думку, ці вось вся гэта, пакуль Расія аслабляецца, то Лукашенко ў межах так званай саюзнай дзяржавы узмацняецца. Якія дае гэта яму магчымасці? Ну, я думаю, што Лукашенко апынуўся паміж двух агнёў. З аднаго боку, канешне, ён вельмі залежыць ад Крамля, залежыць ад Пуціна, і зразумела, што ў Масквы шмат вагароў, каб на Лукашенку націснуць. Але з іншага боку, вось ён цяпер нутром адчувае тое, што украінцы асмялелі, што яны гатовы нават, як сказаў Зеленскі, дзейнічаць прэвентыўна на беларускай тэрыторыі. І вось гэты страх, ён можа пераважваць страх перад Пуціным, і таму надаваць яму пэўнага імпэту ў гэтым супраціве, калі Пуцін сапраўды паспрабуе, напрыклад, настойваць на тым, каб беларускія войскі непасрэдна ўдзельнічалі ў вайне. Я яшчэ раз хачу нагадаць, што той самы «Мадзяр», кіраўнік сілаў дронавых сілаў Украіны, ён
открытым текстом сказал, назвавши Лукашенку Лукашеском на манер колішняга румынскага дыктатара, што, маўляў, сцеражыся. І таму я думаю, што просто нават фізічны страх за сваё існаванне ён будзе надаваць Лукашенку упартасці. Ну і плюс, канешне, хітрасць ягоная, таму што ён заўжды паўтарае, што мы павінны рускіх братоў са спіны прыкрываць ад падступнага НАТО. Путіну, я думаю, ён даводзіць, што мы, маўляў, для вас з'яўляемся такім зборачным цэхам, пастаўляем патрэбную прадукцыю, там тавары падвойнага прызначэння і гэтак далей. Карацей кажучы, канешне, ён будзе ў гэтай сітуацыі максімальна манеўраваць. Вось ці толькі фізічны страх Лукашэнкі з'яўляецца прычынай гэтага дыстанцыянавання ад Крамля, ад Масквы, або ўсё ж такі Лукашенко пераследуе і свае нейкія ідэі, помыслы, маю на ўвазе магчымыя перамовы з Захадам, якія пакуль адклаліся, перамовы з Злучанымі Штатамі. Можа, ён таксама не губляе надзеі нешта атрымаць, і тут проста зручны момант, каб цішэй сябе паводзіць. Безумоўна, безумоўна. Тут жа, глядзіце, на пачатку гэтай вайны Лукашенко быў у фаворы у тым плане, што расійскі вайскова-прамысловы комплекс запатрабаваў шмат тавараў, і тут і мінская электроніка, хоць яна не самая сучасная, прыдалася там для вайсковай тэхнікі расійскай, і іншыя тавары, і там форму пачалі шыць, і снарады ім нейкія там для градаў пастаўляць і гэтак далей. Вось пра гэта шмат у расследаваннях Белпола у прыватнасці гаворыцца. Але цяпер сітуацыя змянілася, таму што ўсё болей сімптомаў, што расійская эканоміка надрываецца, што яна не вытрымала вось гэта прэсінгу санкцый, гэтай мілітарызацыі. І, адпаведна, ў такой сітуацыі перспектывы атрымання ад Масквы нейкіх прэферэнцый яны звужваюцца. І вось гэты прагматычны чыннік таксама штурхае Лукашэнку да таго, каб наводзіць масты з Вашынгтонам і з Еўропай таксама, таму што адно з другім звязана. Мы ведаем добра гэты сюжэт калійны, у прыватнасці, калі амерыканцы знялі свае абмежавальныя меры супраць Мінска, але ўсё адно маршрут праз Клайпеду, самы выгадны для перавалкі калію, заблакаваны. Таму мы бачым, што Лукашенко відавочна спрабуе праз Вашынгтон націснуць на тых жа літоўцаў, і не толькі на іх, нават у Варшаву і ў Кіеў. З дзяржаўнага дэпартамента ЗША адпаведныя пайшлі звароты. Ну і паралельна узмацнілася актыўнасць беларускай дыпламатыі непасрэдна на еўрапейскім трэку. У прыватнасці, той самы намеснік міністра замежных спраў Ігар Секрэта казырае тым, што кожны тыдзень прыязджаюць з Еўропы эмісары, і тут тая сітуацыя, калі ёсць падставы думаць, што гэта не блеф. Мы ведаем пра пэўныя візіты, мы ведаем у рэшце рэштаў пра званок Макрона, пасля якога прыехаў ад яго таксама высокапастаўлены эмісар. Таму тут зандаж ідзе з абодвух бакоў. Іншая рэч, што самая цяжкая тут акалічнасць для Мінска, гэта ягоны менавіта саўдзел у агрэсіі. І, канешне, спадзявацца, што Еўропа перагледзіць сваю санкцыйную палітыку, ад пугі пяройдзе да перніку, пакуль Мінск з'яўляецца суагрэсарам, ну, гэта немагчыма, гэта наіўна. Хаця тыя ці іншыя суседнія краіны, яны вось спрабуюць нейкім чынам ўсё ж такі хоць абмежавана палепшыць, нармалізаваць дачыненні з Мінскам. Тая ж Польшча, як вядома, вось удалося правесці складаную камбінацыю пры падтрымцы тых жа амерыканцаў, каб вызваліць Анджэя Пачобута, і тут нейкія перспектывы намеціліся, і міністр замежных спраў Польшчы Сікорскі нават загаварыў пра магчымую перазагрузку адносін. Ну, але гэта прыватны пакуль такі вельмі сціплы прыклад.
Так, спадар Александр, на жаль, так, ну, завершаецца у нас час адведзены на размову. Сёння пятніца, перад намі яшчэ вялікая праграма Агора з Брусселя, таксама на падобныя тэмы, але не магу не запытацца. Сёння Александр Лукашенко даў вялікае інтэрв'ю Эль Арабі. Мы пакуль што не маем гэтага ўсяго інтэрв'ю. Там паўпершага яго толькі нейкія цытаты скідае, за што я зачапіўся і паглядзеў нават на відэа, як Лукашенко досыць упэўнена заявіў пра тое, што ён перакананы, што канфлікт ва ўкраіне скончыцца, можа скончыцца да канца года. Вось на вашу думку, максімальна як гэта можна, так, коротка, гэта ён нешта ведае, так, ці гэта ўсё-такі такі піар, што, маўляў, можа скончыцца, бо мы ведаем, як яго скончыць, вось прыязджайце да нас у Менск на мірную пляцоўку. Згуляць голуба міру. Так. Ну, часткова ён можа ведаць пра сітуацыю з закулісных размоваў з Пуціным, потым ён бачыць вось гэтую змену сітуацыі на фронце, і сам Зеленскі таксама кажа, што ўвосень можа адкрыцца акно магчымасцяў для перамоў. Так што пэўны грунт пад гэтымі выказванні ёсць, і гэта той выпадак, калі, дай Бог, каб гэтыя прагнозы спраўдзіліся.